дзеля чаго варта быць беларусам? Калі бы была беларуская дзяржава, беларуская, як Беларусь, і беларуская мова была запатрабаваная, і кантакты гандлёвыя, і не толькі гандлёвыя, і навуковыя, то я табе сказаў бы, дзеля чаго. Бо хтосьці рабіў бы кар'еру на беларускай філалогіі, хтосьці рабіў бы бізнес, хтосьці быў бы перакладчыкам, хтосьці быў бы, не ведаю, пасрэднікам, хтосьці закахаўся бы, паехаў бы ў Менск у беларусцы ці ў Беларусі. Ну, нармальнае жыццё было б. Я табе скажу, чаму мне важна заставацца беларусам. Проста каб быць сабою. Гэта так проста? Гэта так проста, як з галавой залезці пад коўдру. Пад коўдру, так. Так хочацца працягнуць словамі. Падкаст «Тутака».